У Росіі адбываецца хаос, які ўсё больш становіцца падобны да грамадзянскай вайны. ПВК пад кантролем Яўгена Прыгожына кінула выклік афіцыйнай уладзе Расіі за незадаволенасці тым, што Расія прайграе вайну супраць Украіны. У ФСБ Дорогу, видимо, пытались перекрыть на Москву. На, видимо, раскуячили, раскатали. Вышли на ту сторону закрыто. А в эту видали, что натворили нам. Раскуярили. Дорожников раздвинули, и колонна дальше пошла. Ахмат!